А ты упэўнены, што ты цалкам чалавек? Можа, нас усіх падманулі? Геном усякага чалавека не зусім наш, не зусім чалавечы. Бо прынамсі 8% чалавечай ДНК гэта спадчына старажытных вірусаў. Мы ўсе своеасаблівыя гібрыды, і вось чаму гэта ратуе нашае жыцце. Мільёны гадоў таму рэтравірусы атакавалі нашых продкаў. Некаторыя з гэтых старажытных паразітаў здолелі ўбудаваць сваю генетычную інструкцыю проста ў нашу ДНК. Гэтыя шнары ад старажытных інфекцый мы носім у сабе і сёння. Так званыя эндагенныя рэтравірусы. Доўгі час лічылася, што гэта выключна генетычнае смецце. Але высветлілася, што гэты вірусны код наша сакрэтная зброя. Напрыклад, некаторыя з гэтых генаў дапамагаюць, калі нас атакуе сучасны вірус. Гэта працуе як занятае месца. Калі новы вірус трапляе ў арганізм, ён не можа заразіць нашу каморку, клетку, бо яе дзверы ўжо зачыненыя, занятая бялком з старажытнага віруса, які калісьці ўбудаваўся ў нас. Такія бялкі, сабраныя па вірусным інструкцыям, таксама дапамагаюць падтрымліваць наш імунітэт у стане лёгкай баявой гатоўнасці. Такі вось убудаваны антывірус з іншага віруса. Ну і таксама, дзякуючы своеасаблівым пераключальнікам, зробленым з віруснай ДНК, нашыя каморкі кіруюць нашымі генамі на ранніх стадыях развіцця эмбрыёна. Таму у наступны раз, калі пачуеце штосьці дрэннае пра вірусы, памятайма, частка з іх ужо ўсярэдзіне нас. Прырода не выкідае карысныя дэталі, а вірусныя гены – гэта наборы інструментаў, без якіх наша існаванне ў чалавечым выглядзе было б немагчымым. А больш цікавага пра вірусы вы зможаце дазнацца з відэа на канале Smash.